Кніга Ешуа, раздзел 1. І сталася пасля смерці Майсея, паслугача Господа, сказаў Господ да Ешуа, сына Нуна, памочніка Майсея, і казаў яму: Майсей, паслугач мой, памёр. Дык цяпер ты устань і перайдзі праз гэты Ярдан, ты і ўвесь народ гэты, у зямлю, якую я дам сынам Ізраэля. Кожнае месца, на якое ступіць падэшва нагі вашай, я даю вам, як я сказаў Майсею. Ад пустыні і ад Лібана гэтага аж да вялікай ракі Эўфрат, уся зямля хітэяў і аж да вялікага мора на захад сонца будзе мяжа ваша. Ніхто не зможа супрацівіцца табе ва ўсе дні жыцця твайго. Як я быў з Майсеем, так буду і з табою. Не пакіну цябе і не адступлю ад цябе. Будзь цвёрды і мужны, бо ты гэтаму народу жэрабем раздзеліш зямлю, аб якой я прысягнуў бацькам іх, што дам ім. Толькі будзь цвёрды і вельмі мужны, каб пільнаваць і выконваць увесь закон, які пераказаў табе Майсей, паслугач мой. Не адступіся ад яго ані ўправа, ані ўлева, каб мець поспех ва ўсім, да чаго будзеш імкнуцца. Няхай не адыдзе гэтая кніга закону ад вуснаў тваіх, але будзеш разважаць над ёй удзень і ўначы, каб пільнаваць і выконваць усё, што напісана ў ёй. Тады будуць найшчаснейшыя дарогі твае, і будзеш мець поспех. Ці не я загадваю табе, будзь цвёрды і мужны, не палохайся і не бойся, бо з табою Господ, Бог твой, ва ўсім, да чаго імкнешся. І загадаў Ешуа кіраўнікам народа, кажучы: прайдзіце праз лагер і загадайце народу і кажыце: прыгатуйце сабе ежу, бо па 3 дні пяройдзеце праз гэты Ярдан, каб завалодаць зямлёю, якую Господ, Бог ваш, дае вам ва ўласнасць. А пакаленню Рубена і Гада і палове пакалення Манасы сказаў: прыпомніце загад, што вам загадаў Майсей, паслугач Господа, кажучы: Господ Бог ваш даў вам супакой і гэтую зямлю. Жонкі вашы і дзеці і жывёла будуць прабываць у зямлі, якую даў вам Майсей за Ярданам. Вы, аднак, пяройдзеце са зброяй перад братамі вашымі, усе здатныя да бою мужчыны, і будзеце дапамагаць ім. Аж пакуль дасць Господ супакой братам вашым, як і вам даў, каб і яны таксама валодалі зямлёю, якую Господ Бог ваш мае даць ім. І тады вернецеся ў зямлю валодання вашага, якую даў вам Майсей, паслугач Господа, за Ярданам на ўсход зямлі, і будзеце жыць у ёй. І адказалі яны Ешуа гэтымі словамі: усё, што ты загадаў нам, зробім, і куды пашлеш, пойдзем. Як слухалі мы ва ўсім Майсея, так будзем слухаць і цябе. Толькі хай будзе Господ Бог твой з табою, як быў з Майсеем. Хто будзе пярэчыць вуснам тваім і не слухацца ўсіх слоў тваіх, што яму загадаеш, хай будзе пакараны смерцю. Ты толькі будзь цвёрды і мужны.